Анатоль Бяляўскі успамінае, што коласам наткніўся яшчэ з дзяцінства. Любоў да беларускай культуры прывіў бацька, ён быў настаўнікам мовы і літаратуры. Праз час мастак пачаў паказваць вобразы мілага роднага краю. Прыроду увасабляе рознымі колерамі і адценнямі, перадае каляровую гаму і некаторыя дэталі. Гэта робіць сучаснага творцу падобным да класіка беларускай літаратуры. Сярод усіх мастакоў, якія ў Беларусі пішуць пейзажы, вылучаецца асоба Анатолія Бяляўскага, які па-майстэрску паказвае прыгажосць нашай прыроды. Анатоль Бяляўскі вандраваў па розных краінах, але ж прызнаецца, што няма прыгажэй за нашыя беларускія краявіды. Палотны Анатолія Бяляўскага вельмі маляўніча апісваюць нашы беларускія краявіды, і вельмі цікава кожнаму наведвальніку выбраць нешта сваё асабістае, што яму да сэрца бліжэй. У зале выявы зямлі і роднага краю мастака. Мядзельшчына займае асобнае месца ў творчасці, бо гэта яго малая радзіма. Туды ён прыязджае штогод і робіць новыя замалёўкі. Сярод іх і палатно з Мядзельскім возерам, камяністы бераг. Я нагадываю словы Якуба Коласа. Як бы я хацеў спачатку дарогу жыцця па парадку прайсці яшчэ раз, азірнуцца, сабраць з дарог каменне тыя, што губяць сілы маладыя, ў вясну б хацеў сваю вярнуцца. Бываю на этом возеры, адпачываем з сябрамі, успамінаю маленства, дзеда, бацьку, тое, што мне расказвалі. Калісьці мастак павандраваў з мальбертам па Беларусі і намаляваў усю прыгажосць прыроды і ўсяго наваколля. А цяпер убачыць палотны ў адным месцы з'явілася магчымасць і ў наведвальнікаў Дзяржаўнага літаратурна-мемарыяльнага музея Якуба Коласа да 15 мая.